А лагічнае, ад таго трохі вясёлае дарожна-транспартнае здарэнне адбылося ў Магілёўскім раёне. Праўда, адбылося яно раней. А вось падрабязнасці і вынікі суду сталі вядомымі на гэтым тыдні. Здзейсніў ДТЗ жыхар горадскага раёну. Калі казаць больш дакладна, то тут адбылося нават не адно здарэнне. Пра ўсё па парадку. Раней 32гадовы жыхар горак ужо прыцягваўся да адказнасці за выкраданне аўтамабіляў. Досвед у мужчыны быў, а тут яшчэ і нагода. Былы згоншчык хацеў паехаць у горад старыя дарогі, а цягніка трэба было чакаць надта доўга. Вось і спатрэбіўся яму стары досвед. Жыхар суседняга раёну залез у чужы гараж, дзе знайшоў не толькі незачынены аўтамабіль BMW, але яшчэ і ключы ад яго, якія тырчэлі ў замку запальвання. Праўда, як толькі аўтамабіль быў заведзены, на парозе гаража з'явіўся ўладальнік машыны, які відавочна быў супраць паездкі ў старыя дарогі. Злодзею давялося кінуць машыну і ратавацца пехатою. Здзіўляе упартасць жыхара горадчыны. Скончыўшы першую справу правалам, ён не супакоіўся і па дарозе знайшоў аўтамабіль «Жигулі». Тут ужо ніхто не перашкодзіў, але і да пункту прызначэння мужчына не даехаў. «Жигулі» захраслі літаральна на суседняй вуліцы. Але і тады упартасць перамагла розум. І наступнай спробай няўдалы згоншчык паспрабаваў скрасці аўтамабіль «Опель», які таксама быў не зачынены і з даступнымі ключамі. Але і тут няўдача. Кіроўца не здолеў уключыць заднюю перадачу і ўрэзаўся ў плот. У выніку упартага, але няўдачлівага выкрадальніка аўтамабіляў зноў злавілі. Цяпер за свае дзеянні ён атрымаў пакаранне ў 3 гады і месяц калоніі ўзмоцненага рэжыму.